Лабараторная работа нумар 4. Праверка закону гука. Абсталяванне. Штатыў, дынамометр, міліметровая папера, набор грузаў масай 100 грам кожны. Дынамометр замацаваны ў лапцы штатыва. Шкала дынамометра закрыта міліметровай паперай. Адзначаем на паперы лічбай 0 становішча стрэлкі паказальніка спружыны. Падвешваем да спружыны адзін груз. Адзначаем лічбай 1 становішча стрэлкі паказальніка спружыны. Вымерайце адлегласць паміж лічбамі 0 і 1. Гэта і ёсць абсалютнае падаўжэнне спружыны. Падвешваем да спружыны 2 грузы і паўтараем дослед. Вымерайце адлегласць паміж лічбамі 0 і 2. Аналагічна выконваем дослед з 3 грузамі. Вымерайце адлегласць паміж лічбамі 0 і 3. Аналагічна выконваем дослед з 4 грузамі. Вымерайце адлегласць паміж лічбамі 0 і 4. Прымаючы g роўным 9,8 метра на секунду ў квадраце, разлічыце модуль сілы пругкасці спружыны пры падвешванні 1, 2, 3 і 4 грузаў. Пабудуйце графік залежнасці модуля сілы пругкасці ад абсалютнага падаўжэння спружыны пры рознай колькасці грузаў. Вызначце сярэдняе значэнне жорсткасці спружыны. Разлічыце па метадзе цаны дзялення абсалютную і адносную хібнасці прамых вымярэнняў абсалютнага падаўжэння спружыны з любой колькасцю грузаў. Вынік прамых вымярэнняў запішыце ў інтэрвальнай форме. Да чаго прыкладзена сіла пругкасці і вага грузу. Ці для любой колькасці грузаў будзе выконвацца прамая прапарцыянальная залежнасць паміж сілай пругкасці і абсалютным падаўжэннем спружыны. Чаму?